Я знаходжуся у раёне горада Фамагуста, які называецца Вароша. Гэта лічыцца горадам-прывідам, таму што калі адбылася анексія паўночнай часткі Кіпру, а з дапамогай Турцыі гэта адбылося, то гэтая частка горада, раён Вароша, ён быў пакінуты, ён проста быў пакінуты, закінуты і ачэплены. І дагэтуль ужо амаль 50 год тут няма ніякага жыцця. А калісьці гэта быў шыкоўны курорт, куды прыязджалі зоркі, там знакамітасці з Амерыкі, з Еўропы, адусюль. Тут былі шыкоўныя гатэлі, рэстараны, крамы, ювелірныя, сувенірныя, адзенне, карацей. Але з тых часоў менавіта гэта тэрыторыя, яна засталася вось такой некранутай. Тут знаходзяцца міратворцы ААН, тут ёсць паліцыя, тут увогуле нельга асабліва нідзе пралазіць і здымаць, але, конечно, мы гэта зробім. Это вельмі шчыкоціць нервы, я вам так скажу. Потому что, по-першае, тут нельга шпацыраваць, а по-другое, конечно, такой вайб закінутага горада, гэтых запусцелых напаўразбураваных будынкаў, то яшчэ. Тут на гэтых сценах вы бачыце сляды, якія пакінуты боепрыпасамі. Калі адбываліся ваенныя падзеі на гэтай тэрыторыі. Напэўна, ты з вас, хто ездзіў у зону адчужэння, вось у гэтую закрытую зону бліз Чарнобыля, напэўна, штосьці падобнае можна испытаць там. Да. Зайду ў будынак. О-о. Хтосьці тут жыў раней. Глядзіце, как нехта свой рост, як гэта звычайна бывае, прапісваў. Як цікава. Нават страшна ў голас размаўляць. Каб сапраўды не абудзіць прывідаў, якія тут яшчэ рэзідэнтуюць. Цэлая скрыня з бутэлькамі. Глядзіце, які старадаўні спрайт. Ну ўсё, пабягу ўніз ужо. Бо страшна. Стромна. Я нават размаўляю палову голаса, бо такое вельмі цікавае адчуванне, я вам хочу сказаць. Просто я, каб зайсці ў дом, прабіраўся сквозь зараслі, каб вы зразумелі. Дык што ж адбылося насамрэч? Туркі аджалі частку вострава, быццам бы абараняючы інтарэсы турка-кіпрыётаў? Этнічны канфлікт? Рэха халоднай вайны? Давайце паспрабуем разабрацца. Востраў Кіпр быў і застаецца ласункам для буйных сусветных геапалітычных гульцоў у сілу свайго геаграфічнага становішча. Паміж захадам і ўсходам, Азіяй, Афрыкай і Еўропай гэта было актуальна як 500 гадоў назад, так і застаецца ў наш час. Злучаныя Штаты, Савецкі Саюз разам з хунтай грэцкіх нацыяналістаў, Турцыя і Брытанія. Усе гэтыя краіны вялі сваю геапалітычную гульню датычна вострава. На ўсёй тэрыторыі Кіпра стагоддзямі жылі грэкі і туркі, ці як іх называюць грэка-кіпрыёты і турка-кіпрыёты. Жылі быццам бы разам, але ніколі не змешваліся. Але ведаеце, што цікава? Калі капнуць глыбей, то этнічна няма ніякіх турка-кіпрыётаў і грэка-кіпрыётаў. Гэта адзін народ. Нішто не нагадвае. Я нагадаю, калі ты праваслаўны беларус, то цябе могуць залічыць у рускіх, а калі ты беларус-каталік, то нібыта паляк. Дык вось праз стагоддзі каланізацыі ад розных вялікіх братоў карэннае насельніцтва Кіпра падзялілася на дзве часткі –
турка-кіпрыётаў і грэка-кіпрыётаў. Розныя рэлігіі, розныя мовы, розныя культуры, хаця бадай культуры у шмат чым падобныя менавіта на гэтым кавалку зямлі. У ліпені 1974 года, праз 11 год пасля атрымання незалежнасці ад Великабрытаніі, кіпрскія афіцеры нацгвардыі па загаду ваеннай хунты Грэцыі захапілі ўладу. І ўжо праз 5 дзён пад падставай аднаўлення канстытуцыйнай улады і абароны турэцкага насельніцтва Кіпра Турцыя увяла войскі на Кіпр. Нічога не нагадвае? Безумоўна так. Але сапраўды ёсць шмат нюансаў і адрозненняў ад крымскага кейса. З тых часоў востраў падзелены на дзве часткі. Паўднёвы Кіпр, Рэспубліка Кіпр і Паўночны Кіпр, Турэцкая Рэспубліка Паўночнага Кіпра. Краіна, якую афіцыйна ва ўсім свеце прызнае толькі Турцыя. А паміж імі буферная зона ці зялёная лінія, тэрыторыя пад абаронай ААН. Пры акупацыі вострава туркамі грэка-кіпрыёты вымушаны былі фактычна бегчы з тым, што маглі ўнесці ў руках. Турка-кіпрыёты з паўднёвай часткі вострава таксама вымушаны былі пераязджаць на поўнач. Горад Прывіт Вароша стаў асабістым помнікам гэтага канфлікту. Будынкі тут такія, як былі 50 год таму, а тое, што было ўнутры, даўным-даўно расцягнулі. Маім гідам па гораду Прывіду Вароша быў беларус Аркадзь, які займаецца нерухомасцю на паўночным Кіпры. Аркадзь доўга і дасканала вывучаў усе геапалітычныя акалічнасці вострава і падчас шпацыру падзяліўся сваёй візіяй таго, што тут адбылося. Это были 60-е годы. Конфликт произошел, то есть турецкие, когда армия пришла сюда. 74-й. 74-й. То есть это было практически 14 лет. Сначала их начали просто, знаешь, притеснять. Ну, типа там в автобусе ездить, там еще что-то. Ну, вот как, знаешь, чернокожими в Америке. Ага. Потом их начали там где-то, знаешь, там увидели, там побили. А колькі было турка-кіпрыётаў там? Адсоткаў 12? 12. Ты казаў, да? І яны жылі па ўсяму востраву? Не... Конечно, конечно. Потому что, допустим, вот я встречал ребят, которые, допустим, там вот местные киприоты, мы общаемся, и они говорят: моя семья из Лимассола, а моя семья из Ларнаки, знаешь, а моя семья из Пафоса. В Ларнаке есть огромный турецкий квартал заброшенный, такой же вот как Вароша. Ну, не такого, конечно же, масштаба и близко, но тем не менее тоже это целый квартал. О, ЮН. А, нельзя, кстати, фото. Это Словакия. Нельзя снимать фото и видео. Потом были вот эти вот кровавый четверг, или как он назывался, то есть где уже прям, допустим, вырезали деревни турко-киприотские, то есть уже прям это все. И турки-киприоты уже везде, во всему международному сообществу уже начали кричать, что, ну, типа, нас убивают. Нас... Вот как сейчас, вот, допустим, Газа, да, что, ну, блин, мы не можем ни туда, ни сюда, у нас там дети, все, и нас просто тупо уничтожают, бомбят, и все, нам некуда спастись. Вот то же самое было с турками-киприотами. Само собой, как и сейчас на Газу, мировое сообщество никак не реагировало особо. Но в каких-то даже газетах начали появляться вот эти, и до сих пор есть кадры. Вот эти кадры, что как вот, допустим, там, знаешь, ванна, вся в крови, там в ванне пряталась семья, и их там всех вырезали, там, знаешь, ванна полная крови. То есть эти все кадры до сих пор, это, ну, оригинальные есть. И типа гэта рабили греки, националисты? Да. Как, получается, дальше было? Дальше, в 1974 году, когда уже турки-киприоты докричались, Греция отправляет сюда огромный флот, 30 тысяч военных. Турция ввела войска с одобрения США, и тогда министр обороны США был Генри Киссинджер. Само собой, как только Турция отправила сюда флот, как ты думаешь, это тоже нигде нет, этой информации. Ага. Что Греция сказала? Ну ладно, ребятки, окей. Греция тоже отправляет флот сюда же. Так. И что американцы говорят грекам? Ребятки, назад вернитесь, не мешайте. И турки начали очень активно идти, и когда они дошли до британских... Почему ж линия так остановилась? Когда они дошли до британской базы, так. Им сказали: ребятки, вы как-то уже слишком уже далеко зашли, пора и место знать. Таким образом, Турция в НАТО, Греция в НАТО. Людей отвлекли от сближения с Советским Союзом, вообще от всей этой, знаешь, интеграции потенциальной. Войной разделили остров, люди пострадали, кроме английских, британских военных баз. Здесь еще греческая, ну, греки, ну, неважно, греческая армия НАТО, турецкая появился, мощнейший контингент натовский. Теперь понимаешь, почему это не могла быть провокация? А Турция в НАТО? Конечно.
Понимаешь? То есть это не могла быть провокация. Это все одно. Это все одно единое. Это все одна группа войск. Потому что Греция тоже была в НАТО. В Греции к власти пришли немножко не те. Понимаешь? То есть курс пытался, то есть они не были Советским Союзом. Курс пытался в ту сторону идти. Но гляди, но отрымліваецца, што а как наконт прызнання? То есть получается, што гэта 83-го тэрыторыя года? не прызнана нікім апроч Турцыі. Да. І што вот з гэтым рабіць? До 1983 года эта территория была вообще вот как Вороша. Как Вороша. То есть вот такой же статус был, идентичный. Оккупированная территория. В 1983 году они провозгласили страну, государство, Турецкая республика Северного Кипра, которая никем не признана, кроме, само собой, Турции. И вот когда, знаешь, некоторые говорят, ой, так мы же там в Турции. Я говорю, ну, как бы это не Турция. То есть здесь свой президент, свой парламент, своя полиция, своя армия. Да. То есть тут все свое. Но эта страна признана только Турцией. То есть, условно говоря, тут есть даже турецкое консульство. Но турки, которые сюда приезжают с материка, они также обязаны водительские права поменять, ВНЖ получить местные, чтобы жить. То есть все документы они должны сделать. Так вот пытанне, а чаму ніхто не прызнае тады краіну? Первая причина, почему не признают, потому что, ну, смотри, Турция это невыгодно. Это казино, это серая зона, это стиральная машина огромнейшая, понимаешь, через которую промывается миллиард долларов. То есть кому это выгодно? Это никому не... То есть ты же сам понимаешь, все в мире из-за денег. Вот здесь вот тоже, знаешь, вот занимательная штука, можно посчитать. Вот я по поводу этого тоже можно поржать. Вот с этим бы я, может быть, поспорил бы, возможно, вот с этой вот херней. С какой? Вот. Смотри, Какой? Вот. А, Смотри, какие здесь представлены материалы. Видишь, вот качан это титул. да. Это на турецком титул. И номера участка. Короче, они нашли, рассекретили данные от 1474, 871, 72, 14, там бла-бла-бла, копнули туда, и они нашли документы, где титулы на земли вот эти принадлежали османам. Видишь, атаману. То есть, типа, якобы греки, вы тут, типа, говорите, якобы там, это греческая земля. Так вот, документы, где, пожалуйста, вот. Поэтому тут, видишь, очень все неоднозначно по поводу этой ситуации. И если так копнуть, да, и во всем разобраться, тут скорее, знаешь, нету правды. То есть тут непонятно. Скорее, что америкосы замутили эту войнушку, чтобы отвлечь всех, как они это любят делать. Но не факт. Очень много еще и «но», даже вот в этом. И, видишь, Советский Союз замешан, как оказалось. Тоже. Гляди, карточки. MasterCard, American Express, Barclays Card, Exchange Travel. Diners. Нормально, да? 50 лет назад ты мог прийти в бар и рассчитаться American Express или MasterCard На острове. на острове. Знайшоўся паркамат старинный. Тут нават указаны кошты у милях. Милях гэта такие центы, да, кіпрскіх фунтаў. Ну, копейки от кіпрскіх фунтаў. Так, палова гадзіны 25 міляў. Не шмат. Ну, але ж гэта 50 год таму. Так што ўжо цяпер было бы, як і ў ЗША. Толькі прыпыні сваю тачку адразу ж уже. 5 баксаў 10 хвілін.
Так, ну падымаемся. Быццам бы ў гэтым замку пражываў некаторы час Рычард Львінае сэрца. Трэба праверыць гэта. Зрабіць факт-чекінг. Ось, але ну такой спуск нармалёвы. На самай вяршыні гары знаходзіцца гэты замак, куды я зараз і іду. Ось ахоўнікі замка Кантара. Ну, глядзіце, якая тут прыгажосць разам з ветрам. Ну, відон просто. Такога я нідзе больш не бачыў ніколі. Шчыра. Ось там наперадзе мы можам бачыць. І вот тут ідзе бераг туды. Гэта мощна выглядае. Сапраўды. Напэўна, ўзяць гэтую крэпасць, гэты замак было немагчыма. Цікаво, чому ви вирішили переїхати сюди, тут жити? А тут тепло, надоело мне снег копать в Литве. Да, зараз там завіруха, там шмат снега. Белорусы и белорусские, они секси или нет? Какие? Секси или нет? Не обратила на то внимания, честно говоря. Знаете, я большинство знаю женщин, не мужчин. Так, ну так женщины же тоже могут быть секси. Да, женщины, они красивые в Беларуси, я не сказала, чтобы они какие-то другие, но по мне они слишком много косметики пользуют. Они сами по себе, они красивые. Ну вот вся вот эта история, да, с аннексией там и с тем, что страна не признана, она же оставляет много вопросов по поводу легализации, там проблемы с почтой. Там, вы почту получаете тут? Я, честно, всем я получаю почту, потому что я ее получаю в Литву. Нет, а здесь? А здесь я и запросы почты не делала, я уже к этому подготовилась сразу, морально и так далее, так что у меня с этим не возникает проблем. Я реально половину жизни оставила в Европе. Угу. Тут я приехала, во-первых, осмотреться, мне нравится, тут мне нравится, я хочу тут жить, не хочу. Реально политикой, там, безопасностью, некоторые боятся насчет безопасности, что тут может война начаться, но, откровенно говоря, мне кажется, что в Литве война начаться может быстрее, чем тут, потому что она ближе России, а тут вообще остров. И они как бы уже с этой войной они уже 50 лет живут. Да, вот да, и вроде бы им вообще-то неплохо везет. А в Литве мы живем всего лишь 30 лет, и все 30 лет мы живем в страхе, что у нас есть коридор Сувалский, да. И захватит Литву, Эстонию, Латвию, а там сколько там километров, очень маленькая территория. И постоянная угроза со стороны России, что они это сделают. По-моему, тут безопасней насчет войны, чем в Литве. Да. Так что бежать с войну на другую войну, мы же к этому привыкшие. Ну да, ну, а вы что-нибудь слышали про там наркотрафик, про human трафик? Это такой черный бермудский треугольник всяких нехороших историй. Что-нибудь слышали про это или нет? Ну, что я могу сказать? Когда страна не признана никем, в ней всегда легко мыть деньги.
В ней можно очень много что сделать нелегально. Можно просто, ну, так как страна не признана, да, с этим им надо что-то делать. Но с другой стороны, ну, везде есть хорошие люди, плохие люди. Но в общем тут все люди очень дружелюбные. Поэтому мне тут нравится. И нравится больше, наверное, чем южная сторона. Потому что тут люди... мне люди тут нравятся. Что, любимая фразочка. Не все так однозначно, так? Паўднёвы Кіпр, еўрапейскія кошты, еўразвяз. Ну, сапраўды адчуваеш нейкі такой еўрапейскі вайб, але вельмі шмат рускай мовы, асабліва ў Лімасоле. Паўночны Кіпр, ну, гэта цалкам скрыня Пандоры, таму што тут, ну, у пэўным сэнсе ёсць такой свой беспредел, непрызнаная рэспубліка, незразумела, што з падаткамі, наркотрафік, human-трафік, быццам бы прадаецца все, набываецца там і нерухомасць, земля, але незразумела, сапраўды незразумелы статус гэтага ўсяго, бо ну, непрызнаная рэспубліка, толькі Турцыя. Мабільныя аператары турэцкія, валюта турэцкая, карткі выдаюць майстар-карт, якія працуюць праз турэцкі эквайринг турэцкіх банкаў. Хаваюцца тут людзі, таксама збягаюць сюды, хаваюцца, паспяхова хаваюцца. Тут ёсць такой вот крыху савецкі вайб. З іншага боку, я магу зразумець тых беларусаў, якія сюды прыязджаюць, якія могуць сабе дазволіць тот узровень жыцця, які тут ёсць, і тыя кошты. Бо сапраўды ў Беларусі вельмі складана жыць, працаваць і ў прынцыпе знаходзіцца. Ну і вот, напрыклад, нашы там некаторыя хлопцы беларусы, якія тут жывуць, і, на жаль, яны пабаяліся здымацца. Дык вось, яны кажуць, ну так класна ж, кошты класныя, падаткаў не трэба плаціць, жыві, кайфуй, займайся бізнесам, прадавай нерухомасць. Клас. А як толькі тут прыйдзе поўдзень, ну, скажем так, еўразвяз, кошты падымуцца, прыйдзецца плаціць шмат падаткаў. Ну што гэта за жыццё будзе адразу? Сапраўды сюды прыязджаюць людзі, напрыклад, эмігранты з Афрыкі, з Ірана, з іншых краін Бліжняга ўсхода, дзе сапраўды ім складана жыць, рэалізаваць сябе, выйсці за межы сваіх складанасцяў сацыяльных. Тут яны гэта могуць зрабіць. І ім амаль што немагчыма такога зрабіць, напрыклад, на паўднёвым Кіпры праз іншы ўзровень жыцця, праз іншыя кошты, праз іншыя умовы легалізацыі. Таму адваротны бок гэтай ўсёй гісторыі... О, сабакі зараз мяне будуць кусаць. Крыху было стрёмна, калі яны да мяне падбегалі. Таму адваротны бок існавання такой краіны, такой тэрыторыі, якая не прызнана нікім у свеце, апроч Турцыі, вось у тым, што гэтая тэрыторыя, гэта непрызнаная краіна, дзяржава дае прытулак пэўным людзям. І яны адчуваюць тут спакой, упэўненасць і адчуваюць сябе ў бяспецы.